Прывітанне, шаноўнае гаспадарства. З вами Кастусь. Жыве Беларусь, слава Украіне. Вашай увазе справаздача, звіт, а таксама новы збор сродкаў. Итак, поехали. Па-першае, дзякуючы вашай падтрымцы, мы паспяхова прыдбалі і перадалі ў батальён Нацгвардыі Украіны Донбас, у 15-й полк, яшчэ две радыёстанцыі Motorola DP4801E, а таксама гарнітуры да іх. Адну з тых радыёстанцыяў нам дапамаглі набыць і перадаваць наша партнерская валантэрская арганізацыя. Ім асаблівая падзяка ў гэтым. Таксама, дзякуючы вашай падтрымцы, мы прыдбалі для байца з аднаго з спецпадроздзелаў вось такі магніфер. Гэта Holosun HM3X. Вось яго коробачка такая файная. Гэты магніфер ужо бліжэйшым часам адпраўляецца да таго хлопца. Таксама асаблівая падзяка нашаму падпісчыку, хто ўжо доўгі час падтрымлівае разам з намі Збройныя сілы Украіны, а акрамя іншага дасылае вось такія біноклі. Велічэзна шчыра вам падзяка. Толькі за крайні час ягоныя біноклі паехалі ў розныя падроздзелы, як, напрыклад, 17-я акрэмная танкавая брыгада, 10-я гірская штурмавая брыгада, батальён НГУ Донбас і яшчэ шмат іншых. Велічэзна шчыра дзякуй, бо такія біноклі, яны сапраўды востра неабходныя і яны надаюць велічэзную падтрымку воінам. Я хачу яшчэ раз падзякаваць усім, хто разам з намі і не толькі падтрымліваў, падтрымлівае зараз і будзе падтрымліваць да самай перамогі Збройныя сілы Украіны, а таксама усіх воінаў, хто сёння і заўтра абараняюць і будуць абараняць Украіну, а таксама весь цывілізаваны свет ад чорнай рашысцкай нечысці. Дзякуючы вашай падтрымцы зберагаюцца жыцці і здароўе воінаў і цывільных. Дзякуючы вашай падтрымцы набліжаецца перамога. А цяпер увага, новы збор. У спецпадроздзел Альфа дуже востра неабходны прылада начнога бачання PVS-14. Кошт складае прыблізна 3000 еўра. Хлопцы нават запісалі відэазварот да нас з вамі з праханням. Калі ласка, ваша ўвазе. Звертаюсь до всіх глядачів каналу Кастуся з великим проханням про допомогу в зборі коштів на придбання приладу нічного бачення, який є дуже і дуже необхідним в нічний час. Слава Україні! Хай живе Білорусь! І так, долучайтеся. Рэквізіты для падтрымкі ЗСУ у нізе пад відэа, а таксама у апісанні да відэа, а таксама у апісанні да канала. Нагадаю, што Patreon, на жаль, выдалі ў нашу старонку за дапамогу ЗСУ, таму разам з намі падтрымаць Збройныя сілы Украіны вы можете по PayPal, таксама у нас ёсць партмане Bitcoin, таксама у вас ёсць магчымасць стаць платным падпісчыкам нашага канала на YouTube. Для гэтага вам трэба націснуць кнопачку «Далучыцца», выбраць суму, з якой вы хочаце падтрымліваць Збройныя сілы Украіны кожны месяц і аформіць тую падпіску. Калі ж у вас ёсць магчымасць і жаданне самастойна набыць гэты прылад начнога бачання PVS-14 альбо оптыку, альбо яшчэ што-небудзь карыснае для Збройных сілаў Украіны, калі ласка, звярніцеся да мяне па электроннай пошце, яна указана ўнізе ў апісанні пад відэа, і мы з вами абмяркуем усе дэталі. Дзякуй, працуем. З вами Кастусь. Слава Украіне! Жыве Беларусь!